Вітаю сябры, гэта жывы эфір Еўрарадыё. На жаль, я, Маша Калеснікава, мусіла вось у гэты самы час тут у нашай студыі сядзець не адна, а разам з прадстаўніцамі кампаніі «Лідскае піва», якая ладзіць фестываль «Лідбір». Фэст адбудзецца 9 числа, 9 верасня у Лідзе. Гэта найбуйнейшы на сёння open-air Беларусі. Мы павінны былі разыграць квіткі на фэст і яшчэ розныя мерч-штукі ад лідскага піва і ад Еўрарадыё, але, на жаль, так атрымалася, што нашы госці затрымаліся за корак на дарогі, тым не менш квіткі мы маем, і заўтра, я спадзяюся, заўтра гэта адбудзецца, мы ўсё ж сустрэнемся з прадстаўнікамі лідскага піва і ўсё ж пагаворым пра Лідбір. Яшчэ я хочу нагадаць, што літаральна зараз, праз некалькі хвілін, у гэтай студыі з'явіцца Павел Свярдлоў, мой калега, разам з наступным госцем. Гэта будзе прадстаўнік IT-сферы Алексей Мельнічак. Так што далей таксама ўсё будзе вельмі цікава у нашым эфіры і ў нашых сацыяльных сетках. Я нагадаю, што нас можна глядзець у Фейсбуку, у Кантакце і Аднакласнікаў. Яшчэ раз перапрашаю за тое, што мы не змаглі сёння разыграць квіткі на Лідбір, але гэта зробім у самы-самы бліжэйшы час, так што заставайцеся з Еўрарадыё, слухайце музыку, ну і ўвогуле добрага вам настрою.